Казка про подказку. У нашым класе быў гультай з мянушкай шалтай-балтай. Праспаць урокі быў мастак і меў адну ўцеху. Ганяў па вуліцах сабак, лічыў варон на стрэхах. Быў ворагам у гусакоў, дражніў ён іх чырвоным. Шмат сінякоў і гузакоў меў на лбе штодзённа. Ды стаў шукаць, аж збіўся з ног таварыша такога, каб з ім усё ён ведаць мог. Не робячы нічога, ішоў ён неяк раніцой, сустрэў дзяўчынку працу. Здалёк звярнуў у бок і з ёй не захацеў вітацца. Назаўтра зноў партфель схаваў і ў шлях падаўся зрання. Убачыў хлапчане, спытаў: «Як зваць цябе?» «Старанне». Далей насустрач хлопец рад: «Паможа мне няйнача». Спытаў: «Як зваць цябе?» «Расклад». Гультай ледзь-ледзь не плача. І раптам з доўгім языком: «Вяртуха, калі ласка, спыніся». К ёй імчыць бегом: «Як зваць цябе?» «Падказка». Падказка кажа: «Аб тваіх клапотах чула многа. Са мною знаць будзеш больш за ўсіх, не робячы нічога». Назаўтра, як пачаўся урок, гультай трымаўся смела. Падказка тут, непадалёк, за першай партай села. Настаўнік гультая якраз паклікаў, стала ціха. А ён ні А, ні Б у адказ. Што сталася са слыхам? Крычыць падказка ўсё адно, не чуе ён, ды і годзе. І вось настаўнік двойку зноў у дзённіку выводзіць. Яшчэ быў выкліканы ён, а за падказку географ выгнаў з класа вон, час і закончыць казку. Углы прастукаў Дзед Мароз, пахрумствавалі льдзінкі. Гультай дамоў 5 нёс, 2 двойкі плюс 1.